Хатынь. Мемарыяльны комплекс на месцы спаленай у 1943 годзе вёскі. Вечны агонь, 3 бярозы. Перад агнём надпіс 2 230 000. Загінуў кожны чацвёрты. Фразу пра кожнага чацвёртага ведае кожны беларус. Але пачакайце, у сучаснай дзяржаўнай прапагандзе ўсё часцей гучыць, што ў вайне загінуў кожны трэці. Адкуль гэта? У 1944 годзе ў Беларусі працавала надзвычайная дзяржаўная камісія ў справе выяўлення і расследавання злачынстваў нямецка-фашысцкіх захопнікаў, якая падлічыла, што ў Беларусі загінулі 2 230 000 асобаў. Гэтак і выходзіў кожны чацвёрты. Лічба амаль не мянялася да пачатку 21 стагоддзя. У нулявыя гады прафесар Эмануіл Іофэ выказаў гіпотэзу, што забітых у Беларусі было значна больш, каля 3 мільёнаў. Згодна з гэтай лічбаю выяўляецца, што загінуў кожны трэці. За новыя звесткі ўхапілася дзяржаўная прапаганда і пачала іх прасоўваць. Але ж розніца амаль 1 мільён чалавек. Нямала? Чаму моцная разбежка ў такім важным пытанні? Ці можам мы сёння даведацца праўдзівую колькасць ахвяраў? Тут праблема. Яна ў тым, што фраза «загінуў кожны чацвёрты» не мае зразумелага заканчэння. Кожны чацвёрты загінулы – гэта хто? Загінуў кожны чацвёрты беларус? Ці грамадзянін Беларусі? Ці гэта загінулыя прадстаўнікі розных нацыянальнасцяў на тэрыторыі Беларусі? Незразумела выходзіць, пагадзіцеся. Давайце прывядзём прыклады. Гэтак у 1941 годзе нямецкія войскі ўзялі ў палон некалькі мільёнаў савецкіх жаўнераў. Сярод іх сотні тысячаў загінулі ў канцлагерах на тэрыторыі Беларусі. Ці ўваходзяць яны ў выніковую лічбу? Але ж большасць з іх не беларусы? Альбо наадварот, сотні тысяч беларусаў былі прызваныя на фронт падчас мабілізацыі 1941 і 1944 гадоў. З іх загінулі на вайне ад 200 да 300 тысячаў. І абсалютная большасць не на тэрыторыі Беларусі. Ці ўваходзяць яны ў лік стратаў? А беларусы, якія загінулі ваюючы на баку польскага войска ў 1939 ці пазней у арміі Андерса в Італіі, гэта тысячы чалавек. А беларусы, якія служылі немцам і былі забітыя партызанамі, яны за немцаў біліся, але ж яны беларусы? Гэта яшчэ дзесяткі тысячаў. А беларусы, вывезеныя на працу ў Нямецчыну і памерлыя там, гэта яшчэ сотні тысяч асобаў. Ці вось яшчэ вельмі высокі паказнік. Паводле падлікаў дэмографаў, за 3 гады ў БССР у любым выпадку з вайною ці без вайны памерла б каля 800 000 чалавек. Натуральны працэс. Як вынік, за гады вайны частка старых людзей памерла натуральнай смерцю на акупаванай тэрыторыі, а частка ў эвакуацыі па-за межамі Беларусі. Таксама праз натуральныя прычыны. Ці заносім мы гэтую лічбу ў спіс ахвяраў вайны? Такім чынам, пытанне пра кожнага трэцяга і кожнага чацвёртага развязваецца лёгка. Всё залежыць ад таго, як складваць гэтыя лічбы. Калі дадаеце сюды дэмаграфічныя страты, то выходзіць адзін вынік, не дадаяце другі. У залежнасці ад таго, які эфект вы хочаце атрымаць. Сучасная дзяржаўная ідэалогія хоча большай ахвярнасці, каб прадаваць яе ўсяму свету. Таму выбрала лічбу ў 3 мільёны і, адпаведна, кожнага трэцяга. Гучыць жа! Яшчэ адна задача сучаснай прапаганды – ні ў якім разе не вылучаць з гэтай лічбы ахвяраў Халакосту, забітых габрэяў. Бо іх, аказваецца, не нашмат менш, чым забітых беларусаў. А гэта ўжо удар па рэпутацыі міфу. Важна зразумець адно. Кожны трэці, чацвёрты ці шосты – гэта толькі метафара. Яна адлюстроўвае тое, што важна нам сёння, а не рэальнасць той вайны. А таму, каб не забывацца, трэба ўвесь час удакладняць канкрэтныя лічбы, бо за кожнаю стаіць трагедыя канкрэтнага чалавека.